Вітаю, гэта пара. На фоне пэўных пазітыўных навінаў з Курскай вобласці Расіі мы, беларусы, сёння павінны гаварыць пра вялікую рызыку, магчыма, з апакаліптычнымі наступствамі. Я зараз пра ядравую зброю, якую не проста так завезлі ў Беларусь, не проста так рыхтавалі інфраструктуру для захоўвання. І гэта адказ на пытанне, чаму это Лукашенко хоць паводзіць сябе як патэнцыйны здраднік з крамлёўскім хаўруснічкам, а захоўвае свае пазіцыі, разлічваюць на яго, разлічваюць для нейкай злачыннай, вельмі важнай для Крамля аперацыі. У цэлым, тыя працэсы, якія ідуць сёння, я шчыра скажу, чакаў год таму, але пачалося сёння, і сцэнары відавочныя, што можа быць у Беларусі. Яшчэ 5 гадоў таму, пагадзіцеся, было абсалютна незразумела, як беларусам вырвацца з гэтых калгасна-міліцэйскіх путаў. Было відавочна, што толькі калі ў Расіі здарыцца дэстабілізацыя, ці Расія моцна саслабне, але ж не было ніякіх перадумоваў. І вось здарылася тое, пра што казаў Джахар Дудаев, першы прэзідэнт Чачні, ці то прарок, ці то топавы аналітык. Ён сказаў, што калі яны скокнуць на Ўкраіну, потым у перспектыве самыя захлынуцца ў крыві. Так яно і адбываецца. Мы зараз гэта бачым у Курскай вобласці Расіі. Упершыню з часоў Другой сусветнай вайны замежнае войска з'явілася на тэрыторыі Расіі. Пуцін дакіраваўся. І гэта прамая дарожка да дэстабілізацыі ў Расійскай Федэрацыі. Паглядзіце на медыйны фон, это ўжо відавочна. І як бы ні пайшла тая аперацыя ўкраінцаў, яна вельмі рызыкоўная. Ніхто не дае гарантыі, што тут адбудзецца нешта проста грандыёзнае і гістарычнае прямо зараз, але ўсё, украінцы бачаць уразлівае месца, біць там, дзе не прыкрыта. І рыхтуецца яшчэ адна аперацыя, а яшчэ аперацыя па Крыме. Наступствы будуць, я проста перакананы, што пуцінскі рэжым будзе дэстабілізаваны. І вось гэта момант вельмі небяспечны для Беларусі, катастрафічна небяспечны, таму што расейцы могуць актывізаваць план датычна Беларусі, план звязаны з ядравай зброяй, сітуацыю тлумачыць экс-камандзір дэсантна-штурмавой брыгады, бізнесмен, аналітык Валер Сахашчык, дзе якія ягоныя меркаванні вельмі цікавыя, падаюцца пад цікавым кутом, усё ж такі чалавек з такім сур'ёзным жыццёвым досведам. На партнёрскім канале «Рацыя» выйшла поўнае інтэрв'ю, спасылачка пад гэтым відэа, паслухайце меркаванне Сахашчыка. Самое ужасное, что произошло, это размещено тактическое ядерное оружие на территории Беларуси. И Беларусь стала целью ответного удара возмездия. Я не исключаю абсолютно, что Путин применит ядерное оружие при дальнейшем ухудшении ситуации для себя. И вполне вероятно применит его с территории Беларуси. Не нужно объяснять, что за этим последует. Ну і тут важна дадаць, вось рэч, пра якую папярэджваў Зянон Пазняк, што нават калі не будзе рэалізаваная гэтая правакацыя з тактычнай ядравай зброі з Беларусі, каб па Беларусі прыляцела ў адказ, то ў Беларусі стаяць вось гэтыя станцыі ў Ганцавічах і Вілейцы, расійскія, вельмі важныя для ядравай агрэсіі Расіі. І так ці інакш па Беларусі будуць біць. А як будуць біць? Тут цяжка прадказаць. Уявіце, удараць стратэгічнай ядравай зброяй. Ось упершыню ў гісторыі, па Беларусі. На наступствы нават страшна абмяркоўваць. І так у нас дэмаграфічны крызіс, колькі людзей уцякло з краіны. Якія могуць быць наступствы, это катастрофа, адным словам. Альбо канвенцыйнай зброі, але сур'ёзныя удары, таксама мала прыемнага. І вось Лукашенко разумее гэтыя перспектывы ўвогуле, у што ён увязаўся, як Беларусь падставіў. Беларусь яго не цікавіць, толькі ён выключна сам. І глядзіце, як памяняліся наратывы, значыцца. Ужо ўкідваецца, што самім Лукашэнкам, што вы рыхтуецеся, можа быць новы прэзідэнт. Пралічвае такія сцэнары. Это вельмі цікава. Падстрахоўваецца. Уносьце, калі ласка, ў заканадаўства нормы, драконаўскія тэрміны з абразу былога прэзідэнта і чальцоў ягонай сям'і. Это все, канешне, будзе фількінай граматай, калі пачнуцца перамены. Тым не менш, это вельмі яскрава паказвае, на што Лукашенко зараджаецца. Разумее ён, што пойдзе дзеля сваёй там бяспекі, для самавыжывання, падставіць Беларусь па поўнай праграме перад сваім сыходам.
І такі ж план у Кремля. Пра беларусаў ніхто, канешне, думаць не будзе. Так у цэлым, калі глядзець за паводзінамі Лукашэнкі па сітуацыі на сёння, мае ён спадзева яшчэ неяк сухім з вады выйсці, выблытацца з гэтай гісторыі, займаецца імітацыяй на беларуска-украінскай мяжы. Абсалютна прадказальныя рэчы. Правакацыю арганізавалі, што нібыта украінцы там ударнымі дронамі захацелі ўдарыць, все збілі. Умацоўваем кантынгент на беларуска-украінскай мяжы. Нічога там не ўмацавалі, канцэнтрацыі войскаў няма. У глыбіні Беларусі рухаецца туды-сюды. Украінцы усміхаюцца. Калі рыпнуцца туды, да не загоніш беларусаў на украінскую тэрыторыю, каб там штосьці ваяваць, наступаць. Як аказалася, прымяшаць расійскі кантынгент, няма гэтага кантынгента, каб заградатрады ўтварыць, напрыклад. І все, там фортыфікацыі, там такія войскі, што цынкавых трунаў не хопіць. І все это ведае Лукашенко, лукашэнкаўскія вайскоўцы, таму это не больш чым імітацыя. Вось для чагосьці лятае Вальфовіч, сустракаецца з Шайгу ў Маскве. Все это таксама частка імітацыі. Я не ведаю, як варыянт, што Лукашенко могуць ліквідзіраваць і все-таки пагнаць гэтыя войскі. Но это наступствы у кожным разе непрадказальныя. У выпадку вайны, у выпадку ліквідацыі Лукашэнкі, таму што персаналісцкі рэжым, все пад яго зацэментавана. Тут жа пачнуцца працэсы. Расейцы вельмі баяцца страціць беларускі плацдарм. У цэлым, калі гаварыць пра перспектывы Лукашэнкі, то гэтыя перспектывы для яго крайне сумная, гэта ўжо відавочна. Быў у яго шанс завязацца з палякамі, дзякуючы, дарэчы, гэтаму мігрантскаму крызісу. І ён бы знайшоў спосаб, это ж жушара, дамовіцца з палякамі, ну бачыце, як з задраным носам сябе павёў, вельмі зневажліва. Нічога там не атрымалася, памяняць парасончыкі з расійскага на заходні, вуды прынамсі закінуць. Ну, мне здаецца, таксама Сі Цзіньпінь тут за Лукашэнку ўпісвацца не будзе. Не зразумеў Лукашенка асаблівасцяў азіяцкай душы, тонкасцяў іхнай філасофіі і ў тым балансе, які ён тут кітайцам забяспечвае. Я перакананы, яны не задаволеныя гэтым балансам да канца. А што тычыцца Крымля, так званага хаўрусніка, ну, у Крымлі все, пачнецца дэстабілізацыя. І вось Валерый Сахашчык кажа, што валодае інфармацыяй і разумее, што там за працэсы ідуць, якія там стейкхолдеры, и никто не различивая на Лукашенко у будущем. Нынешнее руководство России настроено слить Лукашенко. Ну, это наверняка. Сам он об этом знает. Будущего для себя он не видит в союзе с Россией. Поэтому, конечно же, он настроен отпетлять и любым способом не выполнить желание Путина ввязаться в войну. Да, идет там война башен Кремля за будущее России, и похоже, что башня, в которой сидит Путин, проигрывает. А люди, которые более здраво смотрят на мир, ну, совершенно точно не связывают каких-либо перспектив с Лукашенко. Этим людям нужна какая-то стабильная, прогнозируемая ситуация, устойчивое равновесие в Беларуси, и, ну, это все точно никак нельзя обеспечить с Лукашенко. Несомненно, обрушение экономическое и потрясения внутриполитические ждут и Россию, и Беларусь. Это вопрос времени, и точно времени небольшого. 25-й год мне представляется вполне реальным для этого. Руководство России на настоящий момент совершенно не является единым и монолитным. И насколько я владею обстановкой, как минимум две группы в руководстве России, независимо, почти независимо друг от друга, ведут сейчас переговоры с Западом, ну и опосредованно с Украиной. И с течением времени, особенно на фоне вот этой войсковой операции Украины в Курской области, позиции первой башни Кремля, в которой Путин, либо кто-то, кто маскируется под Путина, ну, довольно-таки серьезно теряет свои позиции. И другая башня, которая, по моей личной оценке, гораздо более адекватно воспринимает происходящее в мире, она настроена по-другому, настроена на то, что Россия, да, должна уйти с большой части захваченных территорий. Кроме того, они предлагают внеблоковый статус для Беларуси и создание такого санитарного кордона между цивилизацией
западной и цивилизацией азиатской, которую на настоящий момент представляет из себя Россия. И, в общем-то, сложно говорить, какой из этих сценариев сработает, особенно учитывая, что непонятно, как вообще, что будет с Америкой, ну и много сейчас неопределенного. Но я думаю, что в такой перспективе дальней, ну вот этот сценарий, он, наверное, реален, что все-таки Россия уйдет со значительной части захваченных территорий и будет создан санитарный кордон. Ну, в противовес этому может сработать только сценарий обрушения и развала России уже в самой ближайшей перспективе, ну, что тоже я бы не исключал. Скажыце, калі ласка, а вы кажаце пра другую вежу Крамля. А хто стейкхолдеры гэтай вежы? Вы маглі б патлумачыць? Нет, конечно же, я не хотел бы никого и ничего называть. У меня есть определенная информация о людях, которые ведут переговоры с Западом и предлагают варианты альтернативные тем, которые навязывает официальное руководство России. Это было бы глупо сейчас что-то озвучивать. А вы кажаце пра пазаблокавы статус Беларусі. Што это азначае, спадар Валер? Это азначае, што мы застаемся ў арбіце все-таки Крамля там ці Китая, што мы застаемся з гэтым вайсковым плацдармам, там не ведаю да пачатку трэцяй сусветнай вайны, і все адно па нас лупануць і ядравай зброі. Што вот пазаблокавы статус, што это азначае? Если говорить о планах Путина, то, конечно, он хотел бы включить Беларусь в состав возрождаемой им Российской империи, что, наверное, облегчит его миссию, чтобы он был вписан в учебники истории России. Но я думаю, что этим хотелкам сбыться не суждено. Люди адекватные в российской элите понимают, что Украину они потеряли навсегда, и Беларусь им тоже не удержать. Поэтому их вполне устроило бы, чтобы Беларусь не вошла в НАТО, получила внеблоковый статус, ну и была таким кордоном. Все происходящее сейчас, особенно на территории Курской области, должно заставить задуматься тех людей, которые до сих пор еще не понимают, что эпоха диктаторов, включая диктатора Лукашенко, закончилась, что совершенно короткое время будет продолжаться то, что идет сейчас. И я в первую очередь хочу обратиться к людям, которые охраняют зоны, где находится Николай Статкевич, сегодняшний именинник, другие политзаключенные, которые создают им невыносимые условия. Люди, подумайте, совершенно скоро вы поменяетесь местами с этими людьми. Вот помните об этом, когда вы издеваетесь над политзаключенными, там 555 дней я читал, нет связи, нет никакой информации о том, что с Николаем Статкевичем. Вот представьте себе, те, кто это делает, что завтра это может произойти с вами. Следователи, которые фабрикуют уголовные дела, прокурорские работники, которые высасывают из пальца обвинения, судьи, которые выносят неправосудные решения и ломают судьбы людей. Ну, никто не знает, когда. Глядя на то, как передвигается Лукашенко, ну, можно сказать, что ему осталось месяцы. Я вообще думаю, что я стал достаточно серьезно верить в Бога. Я считаю, что Боженька просто, может быть, самого Лукашенко еще удерживает, пока мы, белорусы, не перестанем ругаться, не договоримся и не будем готовы к тому, чтобы принять страну без гражданской войны. Но то, что осталось ему немного, это совершенно точно. И люди, совершающие сейчас преступления в стране, а это вот те, кто пытается себя называть правоохранителями, ну, очень сильно подумайте и, срочно начинайте отказываться. Прокуроры, берите самоотводы, следователи, болейте, судьи, увольняйтесь с работы, потому что, завтра придется очень серьезно отвечать за то, что вы делаете. И, ребята, давайте будем готовы защищать нашу родину от реальной угрозы. А на настоящий момент реальная угроза Беларуси исходит только с востока. Посмотрите, что творит Россия,
что творит ее армия, вы хотите, чтобы все это пришло к нам, и у нас происходило все, что происходило в Буче и в Ирпене? Или вы думаете, вы сможете объяснить российскому солдату, что украинку можно было убивать и насиловать на глазах у детей, и убивать детей на глазах у матери, а белорусы для него это какие-то другие люди, не такие, как украинцы, и он не будет делать там в Могилеве, Быхове и Витебске то, что делал в Буче и Верпене? Ну, я думаю, что очень утопично надеяться на это. Поэтому у нас нет врагов в цивилизованных странах, у нас есть враги в Орде. В Орде, которая столетиями завоевывала Великое княжество Литовское, Беларусь, завоевывала, покоряла, навязывала свой язык, свою культуру, свою версию истории и так далее, и так далее. Уничтожали национальное самосознание. У них цель всегда была русифицировать нашу территорию, нашу нацию, добиться того, чтобы у нас не было самостоятельного будущего. И чтобы достичь этой цели, они готовы идти на все. К сожалению, на сегодняшний день для большинства русских не имеет значения, как он живет сам, то, что он, его дети и внуки будут ходить в туалет на улице. Ему главное, чтобы никто в мире не жил лучше, чем они. Вы хотите жить так, как живут люди в России? Ну, давайте тогда смотреть на Россию и пытаться связывать с ней свое будущее. Я думаю, что все-таки большинство людей в Беларуси – это разумные люди, понимающие все. Да, нас лишили возможности высказывать свою гражданскую позицию. Да, нас лишили возможности делать свой выбор, проводить демократические выборы. Ну, ничего страшного, ситуация изменится, изменится достаточно скоро. Главное – оставаться людьми, помогать друг другу, поддерживать друг друга, перестать враждовать, конфликтовать и начать искать компромиссы. Спасибо. Ну і дазвольце мне пракаментаваць пра адэкватных людзей у новым расійскім кіраўніцтве. Ніколі ў гэта не паверу. Гісторыя павінная вучыць. Яны заўжды будуць глядзець на нас як на плацдарм, спрыяць этнацыду, можа быць больш хітра, але спрыяць гэтаму. Уцягваць у расійскамоўнае медыйнае поле. Нічым добрым это не скончыцца. Будуць навязваць свае наратывы, у выніку з'явіцца новы Пуцін, все адно пойдуць вайной. Слухайце, гісторыя павінная чымусьці вучыць. Это ж паўтаралася шматразова. Это наш галоўны геапалітычны вораг. Таму калі не разваляцца, то пазаблокавы статус для Беларусі это будзе азначаць, што мы, нашыя дзеці, нашыя внукі будуць гінуць пачкамі. Беларусь павінная быць у НАТО, а калі не ў НАТО, то павінен быць моцны, магутны стратэгічны вайсковы саюз па лініі Украіна, Беларусь, краіны Балтыі, Балта-Чарнаморская ініцыятыва. Вось што павінна быць рэалізавана. Беларусі магутнае войска? Абсалютна магчыма. У Ізраілі атрымалася, а чаму ў нас не атрымаецца? Там нашыя людзі арганізоўвалі гэтыя структуры. І ў Беларусі абавязкова гэта атрымаецца. Вось зноў-такі украінскі досвед, як рабіць справы. Атрымаецца, будзем фарпостам заходняй цывілізацыі, а не проста там нейкай перыферыяй. Так? Я таксама скептычна гляджу вось на Еўрапейскі саюз, там, вот, каб абавязкова стаць чальцамі еўразвяза. І ў еўразвязе ёсць краіны, якія не зацікаўленыя, каб Беларусь і Украіна цалкам рэалізавалі свой патэнцыял, не дадуць нам дамінаваць. А часы зменяцца, вуглевадароды не стануць такімі важнымі. І самыя важныя рэсурсы яны будуць у Беларусі і ва Ўкраіне. Украіна гэта вельмі ўрадлівая зямля. Спадзяюся, што не параспрадаюць усё буйным аграхолдынгам, зарэгістраваным на розных там афшорных выспах. У Беларусі, дарэчы, гэтага нельга дапусціць. І ў Беларусі ёсць зямля. У Беларусі ёсць найвялікшыя запасы якаснай пітной вады, найлепшай у свеце. І пітная вада это стане адзін з самых важных рэсурсаў. Вось, калі ласка, ў такім саюзе выхады да мора. Все, што хочаш, зноў-такі тое, што будзе важным і што ёсць у беларусаў. Людскі патэнцыял, інтэлектуальны патэнцыял. Паглядзіце, як ужо сябе праявіў сектар ІКТ, якіх поспехаў дасягнулі. В найлепшых кампаніях могуць працаваць, свае тэхналогіі ствараюць там, і гэтак далей. Это ўзмацняць адукацыю
і развівацца ў гэтым кірунку, дзе ўжо былі поспехі. І Беларусь чакаюць вельмі, я думаю, што мы можам стаць вельмі заможнай краінай, ужо ў перспектыве, я так вам скажу, што нават пры нашым жыцці, але для гэтага трэба абмінуць ядравы апакаліпсіс, а часы будуць непростыя, і таму трэба трымаць нос паветры. Я скажу вам так, людзям у пагонах у Беларусі зараз, хто не здраднік, ужо трэба задумвацца, як можна было б ліквідаваць пагрозу таго, што з тэрыторыі Беларусі могуць запусціць ядравую зброю.